Котичок, у тебя апошняя спроба, потом меняемся. Добра, Юзик, толькі не падглядай. Так, я буду лечить. Соломинка, я Роминка, прелла, горелла, на море летела, Костюк, Мащук, ради вон, ходи вон, хавайся. Ой. Привітання, хлопчики! Привітання, Юзик! А що ти робиш? Гуляю у хованки с Казиком. Ого, клас! А можна з вами? Не, Нилка, нельга, бо мы уже почали. Отойди, ну не заминай. А можна? Не можно, у нас тут хлопчуковые гульни на хуткость. Так, привітання, мої маленькі сябри, як справи? Усё добра. Усё дрэнна. Так. Юзик, ты мяне будзеш шукаць, а то мне ўжо надакучыла сядзець у хованцы. Ці хочаш прайграць? Якое проиграть, меня Нилка затрымала, а то я б тебе уже знайшоў. Так, сябры, бачу, у вас тут нейкі разлад. Прапаную іншую гульню. Якую? Камандную. Гэта такая гульня, калі кожны мае сваю ролю, усе гуляюць разам і падтрымліваюць адно аднаго. Я не супраць. І я згодны. А во что мы будем гулять? Мы з вами адправімся ў вандроўку на сапраўдным караблі. Ого! Ой, а я амаль нічога не ведаю пра караблі. И я? І я. Не, толькі трошкі пра піратаў. Не хвалюйцеся, сябры мае. Зараз мы з вами і з нашымі гледачамі ўсё раскладзем па палічках і пачнём з сакрэтнай мовы. Ой, хлопчики, як мне падабаецца ўсё сакрэтнае. Глядзіце, што я прынёс. Гэта сапраўдны паруснік. Які ён прыгожы! Так. А вось гэта у яго што? Вось гэта? Гэта задняя частка карабля. Яна называецца карма. Карма! Так, а вось гэта пярэдняя частка карабля. Яна называецца нос. Нос! Так, гэта падлога. Палуба. Палуба! А вось гэта прыгожыя ветразі. І дзякуючы ім карабель перамяшчаецца. Як толькі падзьме вецер, капітан дае матросам каманду аддаць ветразі. Ветразі разгортваюцца, і вецер нясе судна па хвалях з вялікай хуткасцю. Калі б не гэтыя вялікія кавалкі тканіны, карабель бы проста стаяў на месцы, і ні пра якія падарожжы і гаворкі б не было. О, якая хуткасць! А хто на караблі самы галоўны? Капітан. Ён аддае каманды матросам, і ты яго бясспрэчна слухаюцца, бо давяраюць яму. Капітан клапоціцца пра чальцоў каманды і іх бяспеку. І калі карабель трапляе ў нейкую непрыемнасць, капітан апошнім пакідае судна, бо сочыць за тым, каб усе ўратаваліся. Гэтая сур'ёзная праца падыходзіць вам, пан дырэктар, і вы выглядаеце як сапраўдны капітан. Нілка, І мы вам цалкам давяраем. Ой, дзякуй, сябры мае, мне вельмі прыемна. Абяцаю быць годным гэтай пасады. а чым займаюцца матросы? Ну, кожны сваёй справай. Напрыклад, стырнавы. Ён стаіць за штурвалам і нясе рулявую вахту і сочыць, каб карабель ішоў па зададзеным курсе. Як цікава! А можна мне паспрабаваць быць стырнавым? Вядома, Нілка, упэўнены, у цябе цудоўна атрымаецца. А хто гатовы адправіцца у вароніна гняздо? Прабачце, калі ласка, але пры чым тут птушкі? Матросы што, выседжваюць яйкі? Яйкі? Я што казаў пра яйкі? Якія яйкі? Не. Вароніным гняздом называлі назіральны пункт на самым версе мачты. Там знаходзіўся матрос, у якога была вельмі адказная праца – сачыць за тым, што адбываецца далёка наперадзе, аж да лініі гарызонту. Гэта дзе мора спалучаецца з небам.
Мне падыходзіць такая праца, бо я маю цудоўны зрок і не баюся вышыні. Слухайте, у нас атрымліваецца ўжо цудоўная каманда. Юзік, а ты кім хочаш стаць? Я новосу не ведаю. Я люблю веселиться и не супраць смачно подъесть. А ці ёсць такая праца на кораблі? О, усё, што табе падабаецца, адбываецца на камбузе. Дзе адбываецца? На камбузе, так на караблі называецца кухня. А карабельны кухар называецца кок. Але быць кокам вельмі няпроста. Акрамя умення цудоўна гатаваць, ён павінен валодаць добрым пачуццём гумару. Ну что скажешь, Юзик? Так, Ці падыходзіць табе такая праца? Что за пытанне? Падыходзіць на 100%. Карamba! цудоўна! Ну што, сябры, засталося самае галоўнае – прыдумаць назву нашаму караблю перад тым, каб адправіцца ў плаванне. Веселый садок! Лепш і не прыдумаеш. Но зараз, матросы, першая каманда. Свістаць усіх наверх. Стаць у шыхт. Итак, команда корабля «Веселый садок» готовая до отплытия? Так, капитан! Молодцы! Поднять стяг. О, стырновы. Трымаем рух прямо. Эй, капитан! Курс прямо, полный ход! Лайчина. Эй, наверсе, что там на горизонте? Па правым борце падазроны прадмет. Магчыма сутыкненне праз 20 секунд. Ух ты! Стырновы. Штурвал улево. Эй, капитан! Штурвал управо. Так, трымаем курс наперад. Эй, капитан, курс наперед! О, малайчына Нілка дала рады перашкодзе. Так, Нілка, малайчынка. А я и не ведаю, что ты, Нилка, такие добрые, стырновые. Дякую. Верхавы, як справы? Гарызонт чысты, ніводнай хмаркі, капітан. Цудоўна, трымаем курс на краіну фантазій. Эй, капитан! Дарэчы, Кок, а што ў нас сёння на перакус? На перекус у нас песенка, капитан. Песенька? Так, морская, садковская. Соленых пырскаў знаем смак, команда ведаем мы мову. Наш карабель сяброўства знак, на ўсіх агульны і дыхтоўны. Наш карабель сяброўства знак, на ўсіх агульны і дыхтоўны. На сонце грэе жоўты шар, нам вольны ветер гладзіць шчокі. Ён лепш за паліва і пар, нясе у мора і аблокі. Ён лепш за паліва і пар, нясе у мора і аблокі. Мы маем карані ў зямлі, ваду мы маем не ў вядзерцы, сяброў на нашым караблі. І Беларусь у кожным сэрцы, сяброў на нашым караблі. І Беларусь у кожным сэрцы. Як клёва! Якая цікавая гульня! О, капітан, ветер узмацніўся. Матросы, аддаць ветразі. Па правым борце ў нас гледачы. Сябры, скажыце, калі ласка, ці спадабалася вам нашая гульня? І, дарэчы, падзяліцеся з намі, як вы бавіце час. Чакаем на ваши каментары і падабайкі. Да пабачэння, дзяўчаткі і хлопчыкі! Хутка ўбачымся ў нашым Вясёлым садку! Так трымаць! Ух ты! Па правым борце ў нас дельфіны. Вунь, глядзіце!